Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашай госцяй, паліталагіня, экспертка стратэгіі і аналітыкі, міжнародная сакратарка з адзіночання беларускіх студэнтаў Аліна Харысава. Прывітанне, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Ну што ж, давайте мы пачнем з вами пра такую тэму. Ўсё ж таки мы тут... Усе гэтыя дні яшчэ застаецца актуальнай, жывой і патрабуе ўсё ж таки тлумачэнняў сітуацыя з рашэннем міжнароднага крымінальнага суда ў Гаазе датычна, ну, як мяне паправіў Валерый Карбалевич, не Лукашэнкі, а рэжыма, злачынстваў рэжыма, але тым не менш распачатая справа, пачалося следства. Што гэта азначае? Якія магчымыя наступствы? Што гавораць людзі у вашых Германіях? Што самі думаеце на гэты конт? Ну, па сутнасці, я б тут ўсё ж таки паспрачалася, што калі гэтая справа яна пачне развівацца, то пад пераслед патрапіць менавіта Лукашенка. І гэта важна. І гэта вельмі моцна паўплывае на яго вось гэты імідж, які ён спрабуе зараз выбудаваць на міжнароднай арэне, выбудаваць сваю легітымізацыю зноўку, пайсці на кантакт з дэмакратычнымі краінамі. І калі супраць яго будзе ўзбуджана вось гэта, не ўзбуджана, але калі яго абвінавацяць па вось гэтай справе і ён патрапіць пад пераслед, то гэта вельмі моцна паўплывае на яго гэтую стратэгію, і ён не зможа выходзіць, гэта вельмі вялікая перашкода будзе для яго, каб будаваць кантакты з Еўропай, таму што хто захоча з міжнародным злачынцам будаваць нейкія палітычныя адносіны на ўзроўні краінаў. Гэта першае. Але другое, ці мы можам разлічваць на нейкі яго там захопшы яго вось пасадзяць да краты, што калі яго абвінавацяць, калі вось скончыцца так гэтая справа. Не, яна так не можа скончыцца, таму што мы можам паглядзець на тое, як развівалася справа супраць Пуціна. Ці ён вінаваты па гэтай справе? Так. Ці ён пасля ездзіў у тыя краіны, якія павінны былі яго затрымаць? Так. Напрыклад, Манголія. І гэта проста вырашэнне, выбачаюся, гэта рашэнне пэўнай краіны, у якую прыязджае вось гэты там дыктатар, які трапляе пад пераслед. Гэта рашэнне чыста гэтай краіны, ці яго затрымліваць, ці не. Яна абавязана, але могуць вырашыць не затрымліваць, каб проста не порціць вось свае адносіны з гэтым дыктатарам, калі нейкія эканамічныя стасункі стаяць вышэй за адносіны з міжнародным судом. Вось. Як наконт таго, што ўсё ж такі прыведзеная гісторыя з Пуціным і Манголіяй, куды ён там ездзіў, і Манголія падпісала рымскі статут, але фактычна не выканала свае абавязкі. У той же самы час, як я памятаю, мусіў Пуцін ляцець на нейкую там міжнародную вялікую імпрэзу у ЮАР, Паўночна-Афрыканскую рэспубліку, і хаця там нібыта нават казалі, што мы вот як Манголія будзем у дачыненні да цябе, але не паляцеў, то гэта ўсё ж таки ўплывае. Гэта ўплывае і так, і без пераследу, без суда. Напрыклад, Лукашенко ж не паляцеў на Савет міру, таму што проста калі ты дыктатар, калі ты знаходзішся там пад санкцыямі, і цябе вельмі шмат хто хоча там затрымаць і так, і без гэтага, у цябе вельмі шмат ворагаў і без гэтага па сусвеце, то ты заўсёды задняй думкай думаеш, што магчыма, мне лепш вось туды далёка не ляцець, не толькі па сваіх вось сяброўскіх краінах, якія ўжо правереныя трэба лётаць. Вось, таму гэта не тое, каб шмат уплывае зараз на Лукашенку. Ён і так не шмат ездзіць вось у краіны, дзе яго павінны былі б затрымаць, калі такое рашэнне было б выдана. Ну, з іншага боку, да, з другого боку, Рыжанкову не выдалі візу амерыканскую, ну, прынамсі, афіцыйная версія. Можа, і Лукашенку б не далі. Пазорще тады, вот, не далі мне візу. А ты кажаш паляціць. Але ўсё ж таки, калі мы працягнем тэму саміх вось гэтых інстытуцый кшталту міжнароднага крымінальнага суду, наколькі ўсё ж таки значнасць, функцыянальнасць, нейкая уплывовасць гэтых усіх інстытуцый, таго ж самага крымінальнага суда ў Гаазе, таго ж самага ААН,
там і я не ведаю там АБСЕ там ці там чаго іншых, наколькі яны у сённяшніх рэаліях ну как бы працуюць, наколькі да іх з павагай ставяцца, наколькі ўсё ж таки рашэнне прынятае і ўсе там как бы мы подпісаліся, мы абавязаны, ці вось дзеянні Трампа, які наклаў санкцыі на суддзяў того ж самага крымінальнага суду за тое, што яны распачалі справу адносна Нетаньяху, яно зараз ну как бы поставіла такое, что как бы а что это вообще за арганізацыі такія? Я ў гэтым пытанні больш песімістка. Я лічу, што ўсё ж такі усе гэтыя арганізацыі яны больш ну, зараз не прыносяць нейкай карысці, то бок іх задумка яна была вельмі добрая, каб просто кантраляваць неяк у пэўных там пытаннях, у пытаннях бяспекі, у пытаннях там ваенных, кантраляваць краіны, кантраляваць гэтае злачынства на міжнародным узроўні, каб там ну, такія дыктатары яны злачынства супраць свайго народа не рабілі, але па сутнасці з-за таго, што дакументы не былі зроблены такім чынам, што гэта можна абысці, а ў чым прычына, чаму так былі дакументы зроблены, таму што на міжнародным узроўні існуе анархія, няма ніякага міжнароднага кіраўніцтва, якое можа прыказаць камусьці што рабіць, і ніводная краіна не хоча, ніводны кіраўнік краіны ён не хоча пазбавіцца кантролю над сваёй тэрыторыяй, над сваёй краінай, то бок усе выступаюць супраць вось гэтага міжнароднага кіраўніцтва, і то бок з-за таго, што на міжнародным узроўні існуе анархія, ніводны дакумент ён не можа прымусіць кіраўніцтва краіны нейкай зрабіць штосьці там пэўнае, то бок пазбавіцца ад часткі сваёй вось гэтай аўтаноміі можна, як гэта, напрыклад, зроблена ў еўрапейскім звязе, але цалкам аддаць свой суверэнітэт вось нейкай міжнароднай інстытуцыі немагчыма. І таму спачатку, калі гэтыя інстытуцыі яны ствараліся, вельмі добрая думка закладвалася, што вось давайте мы зробім так, каб як мага менш было вось гэтых злачынстваў супраць людзей, як мага менш войнаў, але за вось гэтых недастатка паўнамоцтваў кантраляваць пэўныя краіны яны ператварыліся ў чыста такія дыпламатычна высокія чыста на дыпламатычным узроўні інстытуцыі, калі там прадстаўнікі могуць нешта сказаць, выказаць свае сабалезнаванні, забеспакоенасць і ўсё астатняе, што яны выказваюць у сваіх соседках, ну і так, па сутнасці яны самі гэтае прызнаюць, таму што вось нават зараз паседжанне ААН, якое зараз праходзіць у Жэневе, там адной з высноваў, якую там робіць сам ААН, гэта тое, што міжнародныя інстытуцыі яны перасталі выконваць тыя свае задачы, якія перад імі ставіліся. Яны не могуць выконваць гэтыя задачы. То бок ААН, які сам не можа выконваць да канца свае задачы, ён прызнае, што ААН не можа выконваць гэтыя задачы. Ну уже калі перайшлі тут прынцыпе тэмы звязаныя, давай тады перайдзем да ААН і да вось гэтай сесіі ААН па правах чалавека. Якія асноўныя тэндэнцыі? Там былі прадстаўнікі беларускага боку, як дымсіл, так і лукашэнкаўскага рэжыма. Што маеш сказаць па тых месаджах, тых тэзісах, якія прасоўваліся як з аднаго, так з другого боку, ну і ўвогуле как бы тэндэнцыі самой сесіі, куды ідзе шлях, куды ідзе свет? Ну, па-першае, там вельмі добра былі прадстаўлены дэмакратычныя сілы, таму што і шмат і панельных дыскусій, і сайд-івентаў, якія былі прысвечаныя Беларусі, і там быў Алесь Бяляцкі, прадстаўнікі офіса, і таму беларускае пытанне яно вельмі добра асвячалася у адрозненні ад таго, што рабіў рэжым. Рэжым ніякую пляцоўку там не займаў, каб у яго быў голас. Давай удакладнім. Ці правільна я зразумеў, што там жа прысутнічалі і прадстаўнікі там да другого крыла дымсілаў кшталту кааліцыі за вызваленне палітвязняў. Так. Що далей працягвай? Я просто удакладніў, каб мы мелі на ўвазе, што яны таксама там прысутнічалі. Яны прысутнічалі, але ўсё ж такі пляцоўкі для выступаў асноўна займаў і іншы бок. То бок сайд-івенты і ўсё астатняе, гэта ўсё там прысутнічаў іншы голас дымсілаў, так скажем. Вось.
И так, основными тенденциями там адзначылі вот тое, што я ўжо сказала, што інстытуцыі міжнародныя не працуюць, і другая вельмі важная тэндэнцыя, якую зараз таксама ўсе адзначаюць, гэта тое, што у нас існуе правы паварот па ўсім сусвеце. Гэта значыць, што рост вось гэтых аўтарытарных тэндэнцый, што ўсе міжнародныя там пагадненні, ўсё гэта перастае працаваць, таму што больш і больш людзей больш і больш улады да таких аўтарытарных мадэлей прыходзіць. То бок гэта не значыць, што цалкам там дэмакратыя у аўтарытарныя рэжымы ператвараюцца, але аўтарытарныя тэндэнцыі яны набываюць. І з-за гэтага якраз такі яны робяць высновы, што ўсе гэтыя міжнародныя інстытуцыі яны перастаюць працаваць. Таму што калі яны засноўваліся, была думка такая, што зараз пачнецца дэмакратызацыя. Зараз усе краіны пачнуць імкнуцца да дэмакратыі, і вось нават там Фукуяма пісаў, што вось всё, у нас зараз конец гісторыі, тому што ўсе краіны яны пачнуць дэмакратызавацца. Але апынулася, што гэта не так, і пасля я сам Фукуяма гэтую сваю памылку прызнаў, і апынулася так, што нават дэмакратыі яны пачалі набіраць аўтарытарныя тэндэнцыі. І з-за гэтага у тым ліку перастаюць існаваць вось гэтыя перастаюць працаваць гэтыя міжнародныя інстытуцыі, таму што толькі калі рэжым дэмакратычны, ён можа па сутнасці быць уключаным у гэтыя міжнародныя працэсы па рэгуляцыі ваенных канфліктаў, злачынстваў супраць сваіх людзей і гэтак далей. Пра тэзісы, якія агучваліся беларускім бокам, на што звярталася ўвага, з чым выходзілі на гэтыя івенты і дыскусіі? Ну, па сутнасці, галоўная тэма заўсёды гэта палітвязні і перамоўны працэс. Ну, ўжо вядома, што ў нас розныя ёсць думкі наконт таго, як менавіта весці гэтыя перамоўныя працэсы, хто павінен быць у іх уключаны, ці павінен Еўразвяз уключацца ў гэтыя працэсы, ці толькі амерыканцы павінны весці гуманітарны трэк. І вось тыя галасы, якія былі трохі больш прадстаўлены на вось гэтых панелях, яны ўсё ж такі агучвалі вось тую думку, што нельга паслабляць усе санкцыі, таму што рэжым проста працягне гэта рабіць, таму што з боку рэжыма не бачна, што ён спрабуе зменшыць гэтыя рэпрэсіі. Рэпрэсіі працягваюцца, людзей зноўку садаюць у турму, і гэта проста бясконцы працэсы, і Лукашенко выказваецца такім чынам, што зразумела, што ён не хоча супыняць такі працэс гэтых рэпрэсіяў. Таму так, там агучвалася больш за ўсё пытанню пра палітвязняў, пра перамовы, пра тое, як вядуцца катаванні ў Беларусі, таму што на вялікі жаль, нават прадстаўнікі там па правах чалавека, якія там на вось гэтых паседжаннях па правах чалавека ОАН прысутнічаюць, яны не ўсе ведаюць, што адбываецца ў Беларусі. І гэта трэба зноўку і зноўку паўтараць, і плюс не трэба забываць, што там заўсёды адбываецца вось гэтая ратацыя кадраў, то бок розныя людзі могуць на кожнай сесіі прадстаўляць пэўныя краіны, і да іх проста не даходзіць гэтая інфармацыя, калі яны не цікавяцца вось нашым рэгіёнам. Да іх не даходзіць інфармацыя пра тое, як адбываюцца катаванні, наколькі шмат людзей ад іх стражаюць. Таксама праваабаронцы яны прадстаўлялі статыстыку па тым, як менавіта адбываюцца гэтыя рэпрэсіі, таму што рэпрэсіі яны адбываюцца не толькі ў турмах, але і пасля таго, як палітвязні выходзяць з турмы, над імі працягваюцца рэпрэсіі. То бок тое, што чалавек адсядзеў, і нават калі ён выйшаў і ў Беларусі застаўся, калі гэта палітычная справа, над чалавекам заўсёды вядзецца прэсінг, просто 24/7, вось гэтыя людзі, якія прыходзяць, правяраюць, ці ты дома, ці ты не, за табой вядзецца слежка, і пасля, калі людзі хочуць выехаць, яны хутчэй за ўсё будуць таксама там праз байсол, праз мяжу, неяк таемнымі шляхамі перасоўвацца. Вось, таму гэта ўсё яны там паддымалі, паказвалі статыстыку па рэпрэсіях, па тым, колькі людзей ужо адсядзела, і гэта, на жаль, усіх вельмі здзіўляе, таму што ўсё ж такі нашыя беларускія рэпрэсіі, яны адныя з самых масіўных у сусвеце. Асабліва, калі мы падлічваем гэта ў працэнтным суаднашэнні да ўсяго насельніцтва Беларусі. У нас вельмі шмат людзей прайшло праз катаванні і турму. Гэта у параўнанні, проста з міравымі маштабамі, гэта вось адна з самых рэпрэсаваных краінаў. А прадстаўнікі рэжыма, якія тэзісы яны даносілі? Ну, конечно, что у нас все нормально. Хто б сумняваўся, да?
Так, яны даносілі больш вось гэтыя тэзісы про тое, ну, про правы чалавека, про тое, што у нас паляпшаецца сітуацыя з тым, што у нас яны борюцца са злачынствам, пасля тое, што там про правы жанчын яны вельмі любяць таксама пагаварыць про то, што у нас усё вельмі добра з правамі жанчыны, што дзяўчынкі атрымліваюць адукацыю, такое няма ніякага хатняга гвалта, чаму яго няма, таму што у нас няма закона про хатні гвалт. Ну вось такія банальныя тэзісы, якія яны прыносяць просто з адной сесіі на другую про то, што ўсё добра, усе лічбы добрыя і ўсе прадстаўнікі дэмсілу яны ўсё выдумляюць. Так. І ось у дадзеным выпадку я трошку закальцую, вярнуўшыся да пачатку нашай размовы про Гаагу, про распачатую следства по там злачынствах рэжыма. Ну і ў прынцыпе там датычна Лукашэнкі хутчэй за ўсё можа быць і выпісаны ордер у тым ліку. І тут вот прагучалі ад вас, прычым Аліна, прагучалі словы про тое, что ну вот зараз сама наяўнасць того, что справа гэтая атрымала как бы такой штуршок і развіваецца у міжнародным крымінальным судзе, нават тыя, хто можа быть пачаў задумывацца про тое, что а можа нам і сапраўды там ужо колькі ж часу прайшло, там ніякім чынам там санкцыямі, ціскам не атрымалася сітуацыю Беларусі палепшыць, давайте можа быть там паспрабуем там перагарнуць старонку, перамаўляцца там с рэжымам, вот. А тут раз этая справа і такія вот, як вы кажаце, людзі, ну як мы з ім будзем гаварыць з фігурантам фактычна крымінальнай справы у міжнародным крымінальным судзе. І у гэтай сітуацыі як выглядаюць тыя прадстаўнікі дэмакратычных сіл, якія прыходзяць да гэтых жа заходніх палітыкаў і кажуць, не, ну ўсё ж таки трэба, можа быть, как-то вот перагледзець палітыку ў адносінах да Лукашэнкі, как-то надо вот давайте перагарнуць старонку, там же ж палітвязні. І акурат вот ну на гэтую тэму расказваючы про тое, як пакутуюць людзі у лукашэнкаўскіх турмах і про тое, што іх трэба вызваляць, вот гэтая тэма. То бок як яно чуецца, як яно працуе, ці спрацоўваецца, як выглядаюць тыя людзі, хто зараз заклікае заходніх палітыкаў перагарнуць старонку. Глядзіце, гэта гучыць вельмі лагічна, калі не прадстаўляць іншую статыстыку. Потому что калі мы приходим и кажем, вось у нас такая гуманітарная беда, нам трэба вызваляць людзей, і калі вы зараз прыйдзеце і просто перамаўляецеся там з Лукашэнкам, на мінімальныя нейкія крокі пойдзеце і ён вызваліць людзей, то гэта ўспрымаецца як вельмі такая вельмі добрая мэта, ну, гэта ўспрымаецца вельмі пазітыўна. Але трэба не забываць, што у нас ну, ёсць розныя накірункі дэмакратычных сіл, якія працуюць па гэтай тэме. І ёсць у тым ліку тыя, хто прыходзяць і даюць статыстыку і кажуць, вось столькі вызвалілі, вось столькі пасля затрымалі, вось столькі пасля яшчэ катуюць пасля іх вызваленняў, то бок нічога не змяняецца. І мне падаецца, што калі мы прыходзім і просто кажам, што вось давайте вызваляць, вы прыйдзеце, паперамаўляйце з рэжымам, ён дыме нейкія санкцыі, вызваліць людзей, а пасля просто бачна па статыстыцы, што ён затрымае новых, і каб вызваліць новых, трэба будзе здымаць нейкія новыя санкцыі, якія, магчыма, даюць увогуле нейкія выхады Расіі на нейкія ресурсы, якія ім патрэбныя. Таму гэта ну, гучыць вельмі дзіўна, калі мы не прадстаўляем вось гэтую статыстыку, а калі розныя бакі яшчэ і ходзяць і прадстаўляюць розныя стратэгіі, як працаваць гэтай тэмай, то гэта ўвогуле дзіўна гучыць. Таму мне падаецца, што трэба неяк вызначыцца ўсё ж такі ў першую чаргу унутры дэмакратычных сіл, як трэба працаваць з гэтым. Таму што ну, калі б я была еўрапейскім палітыкам, і да мяне розныя людзі прыходзілі і казалі, што табе трэба рабіць гэта, а не, табе трэба рабіць вось гэтае другое, то ну, я просто подумала, ну они самі не вызначыліся, што я буду рабіць. Хай вызначыцца, я пачакаю, і пасля можа ўжо пагаворым неяк разам усе. Вось. Тут праблема ў тым, што Лукашенко, нават калі з ім перамаўляцца, ён вызваліць нейкі... Вы глядзелі інтэрв'ю Бабарыкі? Да. Апошняе, на Токе.
Ось ён вельмі добрыя тэзісы казаў про тое, што на Беларусь надзелі пояс шахеда. Беларусь не можа зараз нічога рабіць без кантролю Расіі. Так она перамаўляцца па там палітвязням можа, але па сутнасці усе міжнародныя адносіны, усе рашэнні на міжнародным узроўні яны павінны быць ці согласаваныя з Расіяй, ці быць прынятыя такім чынам, каб Расія была задаволена. І таму хутчэй за ўсё на ўсе гэтыя санкцыі, на ўсе гэтыя перамоўныя пункты, якія будуць у там Лукашэнкі на стале ляжаць, якія ён хоча выменяць на вызваленне палітвязняў, яны будуць таксама зацверджаныя з расійскага боку. Таму я думаю, што гэта ўсё разумеецца вельмі добра еўрапейскімі палітыкамі, што Беларусь зараз не можа прымаць незалежныя рашэнні на міжнародным узроўні, і што ўсё тое, што яны выменяюць на вызваленне людзей, яны па-першае просто сабе ж на ногі будуць наступаць, таму што яны тут дапамагаюць, інвестуюць шмат грошай ва Ўкраіну і дапамагаюць Украіне змагацца супраць Расіі. І ў той же самы бок яны будуць адкрываць выхады Расіі праз Беларусь да нейкіх еўрапейскіх ресурсаў. Гэта будзе дзіўна. Для саміх гэта вельмі дрэнная стратэгія. А ў першую чаргу ўсё ж таки зараз ставіцца не беларускае пытанне ў Еўропе, а ўкраінскае. Таму для іх гэта дзіўна выглядае. І калі мы кажам пра вызваленне нейкае людзей, то трэба яшчэ думаць пра тое, што пасля адбываецца з імі. Потому что я уже не першы раз кажу і буду казаць заўсёды, што калі мы вядзем нейкі перамоўны працэс, то не трэба думаць просто про тое, што будзе вельмі добра выглядаць на загалоўках, як выдаць, я не ведаю, там Трампа ці амерыканскі бок, ці еўрапейскі бок, як вельмі гуманных палітыкаў, што вось глядзіце, мы вызвалілі людзей. Трэба глядзець на тое, што адбываецца пасля ў Украіне ў гэтай, што адбываецца пасля з гэтымі людзьмі, куды іх вывозяць, якія ў іх умовы вызвалення, ці ім даюць дакументы. І гэта не так супер цікава, як выглядаць добра у загалоўках СМІ міжнародных, што мы прыехалі і вызвалі людзей. І таму часткай гэтых перамоўных працэсаў павінна быць вось гэта зваротны ціск, пра які я заўсёды кажу, што калі мы кажам, вы вызваляеце гэтых людзей, і саблюдайце пэўныя умовы. Калі вы іх не саблюдаеце, санкцыі накладаюцца зноўку зверху. Таму што інакш мы просто выменьваем людзей на санкцыі, а пасля, каб выменяць новых людзей, нам яшчэ новыя санкцыі трэба зняць. То бок гэтыя умовы трэба саблюдаць. Трэба думаць не толькі пра тое, што будзе прыгожа выглядаць у СМІ, а яшчэ і пра тое, што адбываецца пасля з людзьмі. Але давай мы звернемся да яшчэ адной тэмы. Я правда думаў, што мне да яе звяртацца больш не давядзецца пасля таго, як мы там вельмі как бы так сказать, напружана паспрачаліся з Антонам Радненковым, які чамусьці галоўнай праблемай выявіў у маім абмеркаванні гэтай тэмы тое, што я неправільна аўтара артыкула, апублікаванага на сайце Цэнтра новых ідэй, прадставіў. Я сказаў, што гэта артыкул супрацоўніка Цэнтра новых ідэй, і там на мяне накінуліся, як ты можаш так гаварыць, ён не супрацоўнік. Страшная памылка, конечно, але я яе выпраўляю. Гэта Константин Несцярэнка, які не з'яўляецца супрацоўнікам Цэнтра новых ідэй, але ён з'яўляецца калумністам у прынцыпе цэнтра, і яго артыкулы рэгулярна з'яўляюцца на сайце Цэнтра новых ідэй, але ён не супрацоўнік. Так што выбачайце мяне, Константин, Антон і Філіп Біканаў, які далучыўся да гэтай спрэчкі таксама. Не супрацоўнік Цэнтра новых ідэй Константин Несцярэнка напісаў артыкул па ўласнай ініцыятыве, Антон, а не по вашаму заданню, пра тое, як беларусы ставяцца да перамоваў Захада з Мінскам і зняццю санкцый. Дык вось, дарэчы, вельмі добры артыкул. Ён добра скампанаваны, аналітычны артыкул, хоць у ім выкарыстоўваюцца найперш звесткі сацыялагічных даследаванняў, праведзеных Chatham House і яшчэ кімсьці, не памятаю кім. Па выніку беларусы падтрымліваюць і зняццё санкцый,
і перамовы неабходна і выступаюць за тое, каб былі перамовы, прычым найперш Еўросаюза, Европы с Мінскам. Что вы з гэтай нагоды можете сказаць? Я разумею, что хтосьці зараз пасля рашэння прокурора міжнароднага крымінальнага суда не хоча нават думаць, як ён Лукашенку руку пацісне, але ж беларускі народ выступае за гэта. Ці можа беларускі народ выступаць за адваротнае? Ці можа беларускі народ сказаць: мы хочам, каб Лукашенко ніколі не размаўляў з Еўрапейскім Саюзам, мы хочам, каб адносіны з еўрапейскім звязам яны захоўваліся вось такім чынам, як яны зараз існуюць, каб яны яшчэ пагаршаліся? Канешне, не. Таму гэта вельмі, я так скажу, гэта добрый артыкул, калі мы абстрагіруемся ад вось гэтых дэбатаў унутры дэмакратычных сілаў, ці патрэбна там еўразвязу весці таксама перамоўны працэс, гуманітарны трэк, вось гэта як і Амерыцы. Гэта добры артыкул, калі мы абстрагіруемся. Але калі мы гэта ўкідваем падчас вось гэтых гарячых дэбатаў, як менавіта патрэбна весці гэтыя перамоўныя працэсы, то гэта выглядае дзіўна, таму што беларусы проста, лагічна, яны не могуць адказаць інакш. Яны хочуць добрых адносін з еўразвязам. Яны хочуць зняццё санкцый. І таму гэта ў кантэксце, а ў гэтым артыкуле яно так трошки прадстаўляецца. Ты просто чытаеш, калі ты варішся ў гэтай палітычнай тэме і ты разумееш вось гэтыя дэбаты, то яно чытаецца такім чынам, быццам бы это падтрымка вось гэтай стратэгіі, што давайце еўразвяз, ён будзе перамаўляцца з беларускімі ўладамі. Па сутнасці, беларусы просто не маглі інакш адказаць. І гэта просто паказвае тое, што беларусы, яны ставяцца добра да еўразвязу. Яны хочуць, каб у іх быў дасяг да еўразвязу. Яны хочуць, каб на іх не ўплывалі вось гэтыя наступствы, якія існуюць з-за таго, што робіць рэжым. Але гэта не кажа про тое, што беларускі народ выступае ў падтрымку вось гэтай стратэгіі, што еўразвяз павінен весці перамоўныя працэсы па вызваленні палітвязняў. І каб не толькі США вялі вось гэты гуманітарны трэк. Беларусы, якія адказвалі на гэта пытанне, яны нават не ўяўляюць сабе, што ёсць такая нейкая спрэчка і што ёсць розныя вось такія две стратэгіі. Яны просто хочуць, каб, як заўсёды гэта было ў Беларусі. Беларусы заўсёды хацелі, па ўсіх апытанках, якія былі, яны не абіралі адзін ці іншы бок. Яны хацелі, каб просто былі нармальныя адносіны з усімі. Ім просто надоело жыць у такіх умовах, дзе ёсць нейкі ціск геапалітычны з-за дзеянняў рэжыму. Яны хочуць проста, каб з усімі краінамі былі нармальныя адносіны. І гэта кажа толькі аб гэтым. Гэта не кажа пра падтрымку перамоваў з еўразвязам з боку беларусаў. Так, а як без перамоваў дасягнуць усяго таго, пра што мараць беларусы, каб візы ім выдавалі так, як выдавалі да 2020 года, каб межы былі адкрытыя і свабодна можна было вандраваць у Еўропу, а не толькі у Манголію там і ў той бок. Вот як без перамоў гэта дасягнуць? Гэта можна дасягнуць тым чынам, калі рэжым неяк захоча супыняць рэпрэсіі. Нам недастаткова еўразвязу, каб здымаць санкцыі. Просто каб рэжым вызваліў людзей. Еўразвяз хоча мець бяспечнага суседа. Он хоча, каб Беларусь, яна рэфармавалася, каб яна паказвала сваё імкненне да соблюдзення нейкіх правоў чалавека і ўсё астатняе. Беларусь не рэфармуецца. Нават там вось до 2020 года яшчэ, там калі Лукашенко спрабаваў вось на гэтых двух стульях сидзець, ён заўсёды казаў, што вось мы рэфармуемся. Там Беларусь уступала ў балонскі працэс, яшчэ кудысьці уступала і паказвала тым самым, што яна становіцца на гэты шлях, што яна хацят нейкія маленечкі імкненні ёсць да рэформу. Зараз гэта ўсё просто адзін сплошной рэгрэс. У сістэме адукацыі, у гэтай мілітарызацыі ўсяго, як производства, так і адукацыі таксама. Ва ўсіх сферах у Беларусі зараз рэгрэс. І, канешне, гэта не паказвае Еўропе, што у іх ёсць нейкі бяспечны сусед, які становіцца больш бяспечным. Гэта паказвае тое, што для іх гэтая краіна на больш і больш небяспечная, і трэба ад яе аградзіцца проста. І таму,
патрэбна не просто весці перамоўныя працэсы каб для галочки каб пасля затрымаць больш людзей трэба весці выстраивать выбудоўваць гэтыя перамоўныя працэсы калі іх уже весці а іх патрэбна будзе калісьці весці просто трэба перамаўляцца не ставячы рэжым у больш зручныя умовы для яго калі ён можа выпусціць людзей як я казала выпусціць людзей з яго снялі нейкія санкцыі ён зноў затрымаў людзей каб выпусціць санкцыі каб зняць санкцыі каб выпусціць новых людзей трэба зняць новыя санкцыі гэта ставіць рэжым у больш зручныя умовы і зняццё гэтых санкцый яно робіць больш і больш небяспечнай гэтую краіну для еўразвязу трэба перамаўляцца наконт тых рэчаў якія робяць гэтую краіну больш бяспечнымі на жаль зараз еўразвяз не бачыць такога шляху пры якім Лукашенко можа забяспечыць гэтую бяспеку тому что ён столькі раз ужо ствараў небяспеку для еўразвязу ён просто па сутнасці прадаў як сказаў Бабарыка зноў жа такі дазволіў надзець гэты пояс шахеда на Беларусь еўразвяз не бачыць магчымасць у якой з Лукашенкам з тымі умовамі якія зараз існуюць у Беларусі і просто при выхадзе палітвязняў гэтая краіна будзе бяспечная тому что российская зброя, ядерка, российская экономика трымаецца на российских грошах і все астатняе. Вожык патрыёт вяртае нас да вось гэтай сесіі ААН па правах чалавека, дзе былі прадстаўленыя розныя пазіцыі і апроч рэжымнай пазіцыі былі прадстаўленыя і вось тую пазіцыю, якую агучвае там з аднаго боку офіс, з другого боку наш нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, з трэцяга боку, як я адмыслова звярну увагу, прысутнічалі са сваімі месседжамі прадстаўнікі кааліцыі за вызваленне палітвязняў. І вось Вожык патрыёт пытаецца: наяўнасць не толькі рэжымнай дэлегацыі, але яшчэ і адразу дзвюх дэлегацыяў дэмакратаў з рознымі месседжамі беларусаў яшчэ не пачалі праз гэта ўспрымаць як нешта таксічнае, як добрых рускіх? Не, потому что я все ж таки заўважу тут, что на ўсіх міжнародных пляцоўках да беларусаў лепшае стаўленне, чым да хороших русских, чым да расійскай апозіцыі, из-за того, что у нас ёсць больш выбудаваная сістэма. І наконт гэтай сістэмы шмат хто будзе казаць, там, выказвацца супраць, там, супраць КР, супраць АПК, супраць ОСТ, але наяўнасць гэтай сістэмы і наяўнасць зразумелых прынцыпаў, як працуюць гэтыя сістэмы, як адбываецца ратацыя людзей у гэтых сістэмах, яна робіць беларускія дэлегацыі, беларускія дэмсілы больш такімі больш лепшую рэпутацыю просто стварае на міжнародным узроўні. Таму што расійская апозіцыя, яна больш успрымаецца як те, што заўсёды сварацца, у якіх не можа гэтая сістэма выбудавацца, і у якіх там просто мільярд розных пазіцый, і яны супраць адно аднаго ваююць, прытым яшчэ і з вялікімі фінансамі. У нас усё ж такі іншая сітуацыя. І тое, што нават две дэлегацыі ёсць, усё ж такі яны падымаюць абедзве пытанне палітвязняў. Абедзве дэлегацыі кажуць пра тое, што гэта вялікая праблема. Гэта ўсё ж такі паседжанне ААН таксама, якое датычыцца правоў чалавека. То бок, па сутнасці, абедзве дэлегацыі ўспрымаюцца як проста частка дэмсілаў, якія прыехалі, каб проста паразмаўляць каб падняць вось гэта пытанне катаванняў, палітвязняў і ўсё астатняе. Стратэгія гэта ўжо, гэта па сутнасці мінімальнае адрозненне. То бок няма такога, што прыехала 3 дэлегацыі і адна рэжымная кажа: у нас все так супер у краіне, другая дэлегацыя прыехала і кажа: у нас галоўная праблема гэта, я не ведаю, там што назваць, у нас там камышы недрэнныя растуць, а трэця кажа, што у нас неяк мяжа неправільна прычерчана. То бок гэта не розныя зусім пытанні. Яны прыехалі, две дэлегацыі ад дэмсілаў, яны кажуць пра адно і тое ж. А дэлегацыя ад рэжыма там ужо для ўсіх звыкла. Гэта кожную сесію так адбываецца, што ёсць две розныя дэлегацыі, і калі людзі сапраўды цікавяцца тым, што адбываецца ў нас у рэгіёне, то гэта таксама для іх зразумела, чаму две дэлегацыі. Таму што яны не могуць выгнаць афіцыйную дэлегацыю беларускую. Для іх гэта таксама як прынцыповае пытанне, таму што
яны, як яны кажуць, афіцыйна хочуць захаваць гэтую пляцоўку, на якой можна яшчэ размаўляць на міжнародным узроўні з рэжымам. Тая ж самая аргументацыя ў АБСЕ, напрыклад, што нам патрэбна мець нейкую пляцоўку, дзе хаця б вы можаце паразмаўляць, і мы з гэтымі прадстаўнікамі можам размаўляць, як прадстаўнікі дэмакратычных краін, ці там сябры Лукашэнкі, і пачуць іх меркаванне. Вось. Цікавая аргументацыя, я б все могла дзесьці паспрачацца, але дзесьці з ёй згодная, што ўсё ж таки цікава, што у нас ёсць гэтая пляцоўка, хоць раз на нейкі час, раз на некалькі год наши прадстаўнікі сустракаюцца на вось таких пляцоўках па розных пытаннях у межах АБСЕ і могуць паспрачацца, могуць там павітацца, могуць перадаць адно аднаму привет ці пастаяць партрэтамі палітзняволеных таксама разам з нашымі прадстаўнікамі. Гэта вельмі з рэжымнымі прадстаўнікамі. Гэта вельмі цікавая пляцоўка, і яе, я думаю, што можна захоўваць, а яшчэ больш цікава выкарыстоўваць, калі ўсё ж таки атрымоўваецца паразмаўляць дзесьці, напрыклад, у кулуарах з прадстаўнікамі гэтага рэжыма і даведацца, што ж яны ўсё ж таки з сябе прадстаўляюць. Але от ці не падаецца, што ўсё ж таки Еўропа неяк так неадэкватна рэагуе на тое, што на гуманітарныя тыя дзеянні, якія праяўляе рэжым і робіць Лукашенко. Вось вызваліў ён 18 вязняў, з іх 15 палітычных, па заявах іх прынамсі напярэдадні 8 сакавіка. І што сказаў Еўросаюз? Что? Нічога, дзе сняцце санкцый, дзе некая удзячнасць, дзе паклоны Лукашенку. Рыжынкову нават абурыўся, говорит, где это ўсё в конце-то концов? Что-то с Евросоюзом не так. Вот як все одно как это девальвация адбываецца структуры. Тому што не бачна структурных зменаў. Нічога не змяняецца, акрамя таго, што Лукашенко хоча гэта падняць у нейкіх СМІ і паказаць сябе такім героем і такім гуманным чалавекам. Па сутнасці, мы пасля гэтага амаль што адразу бачым ад вясны рэпорты пра тое, што новае затрыманне людзей. Мы не бачым ніякіх паляпшэнняў, мы не бачым таго, што таксама там перасталі, напрыклад, за гэтымі людзьмі пераслед весці пасля вызвалення, тое, што я казала ўжо. Сістэмы зменаў няма. І зачастую вось вельмі цікавая статыстыка, таксама кожны раз пасля вызваленняў падводзіцца таксама некаторымі прадстаўнікамі праваабарончых арганізацый. Звычайна яна закрытая, але там даволі цікава паглядзець, колькі заставалася яшчэ адсидзець людзям. І вельмі часта рэжым ён вось гэта вызваленне робіць для тых людзей, якім засталося менш за год, менш за паўгады, менш нават за месяц, ці хтосьці ўжо павінен быў выйсці, але іх падтрымалі яшчэ трошкі і пасля просто закінулі вось у гэтую дэлегацыю палітвязняў, якую вызвалілі, вывезлі у Літву ці ва Ўкраіну. Так, там ёсць прадстаўнікі іншыя, ёсць прадстаўнікі тыя, хто у какой-то там балезні іх па здароўю вызваляюць. Але ён спрабуе, нельга проста адмаўляцца ад таго, што ён спрабуе создаць вось гэтую, стварыць масавасць, бачнасць масавасці за кошт вось гэтых людзей, якія ўжо павінны былі выйсці ці зусім хутка павінны былі выйсці. І притым тыя людзі, яны марылі просто, што яны ўжо адсидзелі свой тэрмін, яны зараз застаюцца ў Беларусі і там пойдуць, там, я не ведаю, на могілкі сваіх бацькоў ці ў сваю кватэру патрапяць, а іх вывозяць кудысьці насильственно. Гвалтоўна вывозяць у Літву, у Украіну, таму сістэмных зменаў не бачна. Ён паказушна выстаўляе сябе гуманным чалавекам, притым зусім не агучваючы тыя рэпрэсіўныя дзеянні, гвалтоўныя дзеянні, якія ён у той же самы момант робіць у дачыненні да беларусаў звычайных ці да палітвязняў. Ну і на завяршэнне, Аліна, вы, калі мы з вами абмяркоўвалі, пра што можам пагаварыць на эфіры, пазначылі яшчэ пра каардынацыйную раду. Я троху здзівіўся, але прамаўчаў, каб прыхаваць, каб зараз задаць гэтае пытанне. Вы плануеце ісці ў каардынацыйную раду? Думаю, што так. Пачынаецца. У якім спісе? У еўрапейскім выбары. Значит, праофіснае.
Ну, так называюць гэты спіс, Ну але так, калі я мы таму і звяртаю увагу, що так называюць яго яшчэ з мінулых выбараў, з мінулай каардынацыйнай рады, з трэцяга склікання. І вось зараз, а то бок навошта і чаму? Чаго вы туды ідзеце? Я б так сказала, мне па-першае падабаецца спіс, тому что там няма такога як у іншых спісах, дзе адзін чалавек ён там узначальвае спіс, а ўсе астатнія для напаўнення. Там такі даволі экспертны спіс, дзе кожны чалавек ён сам сябе вельмі добрага эксперта прадстаўляе. І гэта мне вельмі падабаецца. Я была ў другім скліканні каардынацыйнай рады, тады канешне было вельмі цікава, там былі спрэчкі, чаго толькі там не было. Мне падаецца, што за трэцюю кадэнцыю КР даволі вырас і з'явілася больш патэнцыялу для выхаду на міжнародныя пляцоўкі. І я асабіста маю там намер менавіта ў рамках АБСЕ садзейнічаць, калі пройду ў КР, у рамках АБСЕ садзейнічаць працы КР, каб мы туды патрапілі ў парламенцкую асамблею. І ну і так, у тым ліку камунікацыю з там же будуць таксама прадстаўнікі рэжымныя прадстаўнікі, і весці камунікацыю на адной пляцоўцы і прадстаўляць менавіта дэмакратычны бок на тых жа мерапрыемствах, куды трапляюць прадстаўнікі рэжыма. Гэта будзе вельмі цікава для мяне, калі так атрымаецца. Вось. Так, я бачу вось вялікі гэта патэнцыял на міжнародных пляцоўках, і я сапраўды лічу, што беларусам трэба выбудоўваць больш вось гэтай культуры дэмакратычных краінаў. У мяне быў вопыт ужо там працы у нямецкім парламенце, і таму мне было б цікава прыйсці туды ўжо пасля вось гэтага вопыта, напрыклад. Таму што я ўсё ж таки шчыра скажу, я трошки заўважаю пры працы з беларусамі, з беларускімі арганізацыямі, як на мяне ўжо паўплывала Нямецчына, таму што там больш за траціну жыцця тут правяла. І я бачу, што ў мяне ёсць больш вось гэтай, як у немцаў, ведаеце, ёсць правіла, трэба па яму ісці. Вось як павінна там працаваць дэмакратычная працэдура, так трэба ісці. А ў беларускай культуры ёсць усё ж таки ось такая трошки не до конца выбудаваная вось гэта дэмакратычная культура. І мне хочацца таксама паглынуцца туды, магчыма прынесці свой нейкі вопыт і ісці ў адным спісе з тымі людзьмі, якія таксама вельмі вопытныя і эксперты ў сваёй справе, для мяне з'яўляецца вельмі, па-першае, цікавым вопытам, па-другое, я думаю, што нават будзе гонарам, калі ўсё атрымаецца, што мы плануем зрабіць, я смогу з гонарам сказаць, што я чалец каардынацыйнай рады, і распавесці пра тое ўсё, што мы зрабілі з гэтым спісам. Так, ну што ж, як бачыце, Аліна Харысава чалавек амбітны. Так что я абсолютно не здзіўлюся, калі прайшоўшы у каардынацыйную раду яна захоча ці пажадае, ці будзе мець намер стаць спікеркай. Гледзячы яе Instagram, я ведаю, што спяваць яна таксама умее. Працягваць паралелі не будзем. Так, не трэба. Гэта мне ўжо прапаганда і кадабісты ўжо наговорили, што глядзіце, сачыце за Алінай, тому што можа прапасць. Мне такое не падабаецца. Страшно потом жыць. Дзякую вялікі, Аліна. Ну, у любым выпадку бачыце, штосьці нашы эксперты праяўляюць цікавасць да каардынацыйнай рады. Аліна Харысава, вот Аліса Рыжыченко, шэраг іншых спікераў таксама кудысьці ў той бок глядзяць. Значыцца, штосьці цікавае беларусам раю таксама паглядзець у бок каардынацыйнай рады. Калі не удзельнічаць у якасці кандыдата ў дэлегаты, то прынамсі паўдзельнічаць у выбарах. Дзякую вялікі. Аліна Харысава, будучая дэлегатка каардынацыйнай рады, спадзяюся, была у нас в эфире, но але ў любым выпадку спікерка Еўрарадыё і наша экспертка, з якой мы сустракаемся раз на 2 тыдні. Каб не пропусціць наши стрымы, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і можете падтрымаць нашу працу праз піт альбо праз кнопачку падтрымаць нас. Дзякую вялікі. До сустрэчы. Жыві Беларусь. До сустрэчы. Жыві вечна.